У першую суботу красавіка ў раённым доме культуры прайшоў справаздачны канцэрт навучэнцаў дзіцячай школы мастацтваў. У актавай зале раённага дома культуры, як гаворыцца, яблыку няма дзе было ўпасці. І гэта не дзіўна, бо выхаванцы школы мастацтва акунаюць усіх прысутных у зале у дзіўны і зачаравальны свет музыкі, танца і бясконцага свята. На канцэрце пабывала і здымачная група нашага тэлеканала. На канцэрт былі запрошаны бацькі, сваякі навучэнцаў і ўсе жадаючыя. Праграма справаздачнага канцэрта школы была разнапланавай і шматжанравай. На сцэну выходзілі, змяняючы адзін аднаго, хоры, інструментальныя і харэаграфічныя ансамблі. Выступілі навучэнцы не толькі сольна, але і ў дуэтах, трыо, у суправаджэнні акампаніятара. Адчувалася згуртаваная праца педагогаў і саміх выхаванцаў. Кожны канцэртны нумар быў сустрэты бурнымі апладысментамі і авацыямі. І вядома ж, упрыгожваннем любога канцэрта заўсёды з'яўляюцца танцы. Для школы мастацтваў гэта самы галоўны і вялікі канцэрт у годзе, да якога з асаблівым трапятаннем рыхтуюцца ўсе навучэнцы і выкладчыкі. Яго можна назваць святам дзіцячай музычнай творчасці. Справаздачны канцэрт дзіцячай школы мастацтваў доўжыўся больш за 1,5 гадзіны. Адбылося сапраўды вялікае свята дзіцячай музычнай творчасці. Ён падарыў гледачам зарад пазітыву і добрага настрою.